Для самых заўзятых і энергічных фанатаў, для самых верных і зацікаўленых аматараў, для самых апантаных і захопленых прыхільнікаў народных песень і сучасных трэкаў. Менавіта для вас зараз самая актуальная падборка, самыя гарачыя творы і самая напружаная барацьба за месца ў нашым нацыянальным хіт-парадзе. Я, Вольга Сацюк, вітаю літаральна кожнага. І спачатку, на жаль, крыху так сабе навіна. На гэтым тыдні ажно пяці удзельнікаў не хапіла вашай дапамогі ў галасаванні. Пажадаем ім поспехаў і паслухаем іх на развітанне. Ой, зима, зима, ты морозная, чаму ж ты коня? Ян Жанчак, «Ой, зіма, зіма». Чаму ж ты коня заморозила? Майго коня белагрывага, хлопца малайца чарнабрывага, хлопца малайца чарнабрывага. Благослови Боже на тихое лето, на буйное жито. Паліна і Настасья Шкялёнак, «Благослови Боже». Повелося. Благослови Боже, благослови Боже. Зиму замыкать и весну красну пети. Благослови Боже, благослови Боже. Усім добрым людям доброго здоровья. Доброго здоровья. На поле снопами, на поле снопами, а у меня с кирдами. На таку молотно, на таку молотно, а у меня присыпно. Благослови Боже, благослови Боже. Зиму замыкать и весну красну пети. Благослови Боже, благослови Боже. Усім добрым людям доброго здоровья. Пам'ятай, дзеўчына, пане. Аляксандр Салаўёў, «Памятай, дзяўчына». Не вруці, не вруці, і вруціць не може. Два серця злочане розлучить не може. Два серця злочане розлучить не може. Два серця злочане розлучить не може. Два серця злочани, о, розлучить не може. Розлучить не може. Розлучить не може. Каля млына, расцвела каліна. Там дзяўчына Вольга Вронская, «Каля млына». Там дзяўчына ваду брала, сама чарнабрыва. Я набрала, брала, выбірала. Адна дачка ў маці была, да й таго разнала. Адна дачка ў маці была, да й таго разнала. Маша Новік. Вось і сонейка забуркоціцца. Ім госці хочацца, дзе ж мяне мамка сустракаць будзе, чым мяне мамка частаваць будзе, чым мяне мамка частаваць будзе. Вось і сонейка забуркоціцца, гей, о-о-о, мне да мамачкі ў госці хочацца, гей, о-о, вось і сонейка забуркоціцца, гей, о-о-о, мне да мамачкі ў госці хочацца, гей, сустракаць будзе за новым сталом, частаваць будзе мёдам і віном, частаваць будзе мёдам і віном, частаваць будзе, дай пытаць будзе, як табе, дачка, ў мужа за сталом, як табе, дачка, ў мужа за сталом. Вось і сонейка забуркоціцца, гей, о-о-о, мне да мамачкі ў госці хочацца, гей, о-о, вось і сонейка забуркоціцца, гей, о-о-о, мне да мамачкі ў госці хочацца, гей, о-о. Пасля неспрыяльнай паласы абавязкова ідзе добрае. Гэтак у нас. Зараз мы з задавальненнем прывітаем пяцёрку тых, хто рвецца ў музычны бой. І не толькі вітаем, але і горача падтрымліваем. Стылёва, модна, маладзёжна. Менавіта так пачынае сваё шэсце па хіт-парадных прыступках Кацярына Дзяніс. Отправляли молоду на чужую сторону, на чужую сторону, ты ў вялікую сям'ю. А вялікая сям'я сабралася ля стола, а мяне маладу пасылаюць па ваду. Отправляли молоду на чужую сторону, на чужую сторону, ты ў вялікую сям'ю. Я крынічаньку знайшла і набрала пол вядра, а пакуль домой шла, я слязамі даліла. Я дадому прыйшла, пад дзвярамі стала я і пачула сама, што гаворыць сям'я. Отправляли молоду на чужую сторону, на чужую сторону, ты ў вялікую сям'ю. І пачула сама, што гаворыць сям'я, а вялікая сям'я навучае мужыка. Чаму жонку не б'еш, многа волі даеш, а за што ж я їй біць, я не умею всё рабіць. А за што ж я їй біць, я не умею всё рабіць, і паліць, і варыць, і са мною гаварыць. І паліць, і варыць, і са мною гаварыць, і дзяцей гадаваць, і па садзіку гуляць. Отправляли молоду на чужую сторону, на чужую сторону, ты ў вялікую сям'ю. Цікавыя прыгоды на заўтра прадказвае нам Мікіта Фаміных. Не пашкадуйце сваіх галасоў, падтрымайце яго на шляху да шорт-ліста. Краніцой сена маладое касіў бацька, касіў я, мы касілі двое. У аўторак раніцой сена маладое бацька варушыў і я, варушылі двое. Бацька варушыў і я, варушылі двое. Ой, касілі, мы касілі двое. А ў сярэду раніцой сена маладое сушыў бацька, сушыў я, мы сушылі двое. Раніцою у чацвер сена маладое бацька гроб, а я насіў, працавалі двое. Бацька гроб, а я насіў, працавалі двое. Працавалі, працавалі, працавалі двое. У пятніцу раніцой сена маладое вазіў бацька, вазіў я, мы вазілі двое. У суботу раніцой сена маладое гуляў бацька, гуляў я, мы гулялі двое. У нядзелю раніцой сена маладое гуляў бацька, гуляў я, мы гулялі двое. Прапіў бацька, прапіў я, прапілі абое. Прапілі абое. На імпэт і класную народную песню спадзяецца Вячаслаў Статкевіч. Ну і на вашу падтрымку, вядома ж, таксама. Пажадаем яму поспехаў у жаданні прабіцца наверх. А добра ж нам добра за столом сядеть, а добра ж нам добра за столом сядеть. А як наш хазяїн парадки вяде, а як наш хазяїн парадки вяде, по полной бутылице горелку носить, по полной бутылице горелку носить, по полной бутылице горелку носить, по полной бутылице горелку носить. А добра ж нам добра за столом сядеть, а добра ж нам добра ты песеньки петь, як наша хозяйка парадки вядеть, як наша хозяйка парадки вядеть, по полной талерцы сыру подаеть, по полной талерцы сыру подаеть, по полной талерцы сыру подаеть, по полной талерцы сыру подаеть. А добра ж нам добра за столом сядеть, а добра ж нам добра за столом сядеть, як наши суседи парадки вядуть, як наши суседи парадки вядуть, по Добра ж нам добра, ды песенькі петь. У бутыльцы хозяин, гарэлку не гасець. У бутыльцы хозяин, гарэлку не гасець. Заяўляе сваё права на перамогу і Ніна Богданова, але без вашай дапамогі зрабіць гэта няпроста. Таму атрымліваем асалоду і аддаем за спявачку свае галасы. У зеленую дуброву пойду к милому своему, запрашае пагуляць, каб не знали бацька, маці. Соловейка, ты мой братик, ці не лаялася маці, ці не лаялася маці. Ой, ці было, ці не было, я с казаком говорила, я с казаком говорила. У зеленую дуброву пойду к милому своему, запрашае пагуляць, каб не знали бацька, маці. Ехаў хлопец па нявесту, пад капытам камень трэснуў, пад капытам камень трэснуў. У зялёную дуброву пойду к милому своему, пойду к милому своему. У зеленую дуброву пойду к милому своему, запрашае пагуляць, каб не знали бацька, маці. І наш апошні шчасліўчык, які ўступае ў барацьбу, гурт «Лялькі Карпарэйшн». Ці ўбачым мы лялек у асноўным спісе? Праз тыдзень даведаемся. А у лузе под дубком стоит девка с казаком. А у лузе под дубком стоит девка с казаком. А у лузе под дубком стоит девка с казаком, казаком. А лузе под дубком стоит девка с казаком, казаком. Я дочка Попова, Попова, выйти замуж готова, готова. А я Дора Попов, сын Попов, сын, а женюся аби з ким, аби з ким. Ветер дуба шатае, казак девку пытае, пытае. Ветер дуба шатае, казак девку пытае, пытае. Ой, дзяўчына, Папаў сын, а жанюся абы з кім, абы з кім. А я дочка попова, выйти замуж готова. А я папаў сын, а жанюся абы з кім. Я дочка попова, попова, выйти замуж готова, готова. А я тожа папаў сын, а жанюся абы з кім, абы з кім. Я дочка попова, попова, выйти замуж готова, готова. А я тожа папаў сын, а жанюся абы з кім, абы з кім. А вось зараз пераходзім да самага інтрыгуючага пункту нашага плана — абвяшчэння спісу тых, за каго вы на тыдні не стамляліся галасаваць. Кожны тыдзень у спісе адбываюцца самыя неверагодныя перастаноўкі, самыя галавакружныя ўзлёты і самыя балючыя падзенні. І вось яны, 10 найлепшых выканаўцаў, за якіх вы аддавалі свае галасы. Вітаем кожнага. На 10-е месца трапляе Настася Булатоўская. Не сумняваемся, што артыстка будзе адваёўваць страчаныя пазіцыі і прабівацца на больш высокія прыступкі. Але без вашай дапамогі зрабіць гэта будзе няпроста. Все казалі, што мой муж добры, няхай будзе яму век доўгі. Калінка, малінка моя, цвіла, цвіла, стала розовая. Калинка, малинка моя, цвіла бела, стала розовая. А я ж яму і пірогі спяку, а ён мяне качаргой па баку. Калінка, малінка моя, цвіла, цвіла, стала розовая. Калинка, малинка моя, цвіла бела, стала розовая. А я ж яму кашкі з маслам, а ён мяне палонікам ляснуў. Калінка, малінка моя, цвіла бела, стала розовая. Калинка, малинка моя, цвіла бела, стала розовая. А я ж яму і пасцелю пасцялю, а ён мамачку не любіць маю. Калінка, малінка моя, цвіла бела, стала розовая. Калинка, малинка моя, цвіла бела, стала розовая. Некалькі пунктаў страчвае Ваня Зданюк. Сёння ён усяго толькі дзявяты. Паважаныя фанаты, не дайце свайму фаварыту збегчы з поля музычнай барацьбы. Падтрымайце голасам. Вечар вечарэе, скора вечарынка, скора вечарынка. Ой, скажы, кудою пойдзеш ты, дзяўчынка, пойдзеш ты, дзяўчынка. Скажы, кудою пойдзеш ты, дзяўчынка, пойдзеш ты, дзяўчынка. Hey, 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 hey. Oh, bum, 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 oh. Цябе чараўніца, цябе чараўніца. Павяду дадому, цябе чараўніца, цябе чараўніца. Павяду дадому, пад гарою стану, пад гарой стану. Паслухаю песню, на дзяўчыну гляну, на дзяўчыну гляну. Рвецца ў музычны бой і Аляксей Грос. Ці пашчасціць яму ўзначаліць рэйтынг? Пажывём, убачым, а сёння Аляксей на восьмай хіт-параднай праступцы. Поздно, поздно, дружка твайго нету, ён, напэўна, з другой забарыўся. Ён, напэўна, з другой забарыўся, заглядзеўся на чорныя бровы. Чорныя бровы яму да любові, да любові яму чорныя бровы, чорныя бровы яму да любові яму чорныя бровы. У край вёскі калодзец глыбокі, у тым калодцы ваду дзеўка брала. Яна брала, плакала, рыдала, за слязамі дружка не пазнала. Чорныя бровы яму да любові яму чорныя бровы, чорныя бровы яму да любові яму чорныя бровы. Стаў падходзіць, стала пазнаваць і перастала плакаць і рыдаць. Чорныя бровы яму да любові яму чорныя бровы, чорныя бровы яму да любові яму чорныя бровы. З вечнай тэмай кахання на сёмай прыступцы хіт-парада з'яўляецца наш шаноўны мэтр Аляксандр Патліс. Спадзяёмся, вы сваю прыхільнасць спеваку дакажаце сваімі галасамі. І Аляксандр у нашай хіт-параднай сям'і затрымаецца надоўга. Ой, у полі стаіць верба, побач крынічэнька, дзеўка коніка вядзе, стрэне казачэнька. Дзеўка коніка вядзе, стрэне казачэнька. Стаіць каліна бела за крыніцай, а любіць казака та маладзіца. Стаіць каліна бела за крыніцай, а любіць казака та маладзіца. Любіць казака, маладзіца. Любіць казака, маладзіца. Конік п'е холодну воду, а казак спявае, а дзяўчына казаку у вочы заглядае. А дзяўчына казаку за крыніца, а любіць казака та маладзіца. Стаіць каліна бела за крыніцай, а любіць казака та маладзіца. Ой, у полі крынічэнька, з беражку вадзіца, пакахала казака, добра маладзіца. Пакахала казака, добра маладзіца. Амаль палова хіт-парадных удзельнікаў тыдня ўжо задавальненне нам даставіла. І зараз шосты радок. На ім па выніках галасавання апынулася Ірына Дарафеева. Ці хопіць ёй імпэту, каб узмацніць сваю пазіцыю? Пачакаем і паглядзім. Ой, там девка по грибы ходила, в зеленом гаю заблудила, в зеленом гаю заблудила, приблудила к зеленому дубу, а я тут же ночевать буду, ой, я тут же ночевать буду. А с-под горки вольный ветер вее, вее, аж там казак пшениченьку сее, сее, сеял, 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 не досеял конца, оглянулся, не сеня, сиделка хлопца. Я сиделка, я се хлопца. Ты, казаче, возьми сю дзяціну, як не возьмеш, на ролі пакіну, як не возьмеш, на ролі пакіну. Ой, дзяўчына, яка ж ты дурненька, яка наша дзяціна гарненька, яка наша дзяціна гарненька. А з-пад горкі вольны ветер вее, вее, аж там казак пшениченьку сее, сее, сеял, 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 не досеял конца, оглянулся, не сеня, сиделка хлопца. Сеял, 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 не досеял конца, оглянулся, не сеня, сиделка хлопца. А вось і наша цудоўная пяцёрка. Адкрывае парад месцаў прэміум-класа былы трыумфатар Мікіта Бялько. Як нікому яму трэба змагацца, і вы ж разумееце, што тут без вашай дапамогі ніяк. У суседа дзяўчыначка работать не умее. Эй, эй, касары, касарыкі вы мае. Рабіць, рабіць, не прыбіць, жак не перагнецца. Эй, эй, касары, касарыкі вы мае. Эй, эй, касары, касарыкі вы мае. Як пачуе скрыпкі, рыбкі, як не перарвецца. Эй, эй, касары, касарыкі вы мае. А вічачка, касматачка, хто ж цябе напасе? Эй, эй, касаре, твоя матачка. Эй, эй, касаре, твоя матачка. А под мостом рыба с хвостом. Эй, эй, касаре, вы касарики мои. А под мостом рыба, рыба с хвостом. Эй, эй, касаре, вы касарики. Яе сердечко. Кросны не ткнуцца пад нашы, гнуцца яны, гнуцца. Эй, эй, касаре, па нашы гнуцца. Эй, эй, касаре, па нашы гнуцца. А под мостом рыба с хвостом. Эй, эй, касаре, вы касарики мои. А под мостом рыба, рыба с хвостом. Эй, эй, касаре, вы касарики мои. За яе маладую тры казакі б'юцца. Эй, эй, касаре, тры казакі б'юцца. Не біцеся, не біцеся, то не ваша дзеўка. Эй, эй, касаре, то не ваша дзеўка. Эй, эй, касаре, не ваша дзеўка. Яшчэ замуж не пайдзе, яна маладзенька. Эй, эй, касаре, яна маладзенька. А на тое летце па яе прыедзе. Эй, эй, касаре, па яе прыедзе. Эй, эй, касаре, па яе прыедзе. Сітуацыя вакол самых лепшых выканаўцаў вельмі напружаная. Ідуць побач, дыхаюць адзін аднаму ў спіну. Усё вырашаюць літаральна некалькі галасоў, і гэтым разам на чацвёртым месцы апынулася Алеся Дзяржавец. Росла ў бары сосна, тонко зеленая, была ў мяне коса, руса до пояса, была ў мяне коса, руса до пояса, вырваў мілы косу, вырваў баба осу, а даў бацька замуж, хоць я маладая, мяне маладая, долечка худая. Вырваў мілы косу, вырваў баба лосу, кінуў мілы косу у ціхі Дунаёчак, кінуў мілы косу у ціхі Дунаёчак, а сам сеў паехаў у Віцер гарадочак. А даў бацька замуж, хоць я маладая, мяне маладая, долечка худая. А сам сел поехал в Питер городочек, а я за им девка, у следу слядочек, а я за им девка, у следу слядочек, гналась, гналась девка, гналась, не догнала. Бронзавы медаль, ганаровае трэцяе месца у Сашы Захарык. І ў яе ёсць яшчэ шанец узначаліць хіт-парад. Але ці дачакаецца яна сваёй перамогі? А вось тут ужо як пашчасціць. Казаў мілы, што замуж папросіць, як за гарой пшаніцу пакосіць. Ён пакосіць, жо лета мінае, ён жа не Сапраўдны магутны рывок дапамагае Галіне Шышковай заняць другое месца. Лідару рэйтынгу можна пачынаць хвалявацца, бо з такім націскам і з такой падтрымкай Галіна і да вяршыні музычнага алімпу дабярэцца. А мора, моранька звенела, камора, каморанька звенела, дзе белява дзеўчына, дзе белява дзеўчына, дзе белява дзеўчына сядзела. І русую косаньку часала, і русую косаньку часала, вялікую думаньку, вялікую думаньку, вялікую думаньку думала. Ойчаньку, ойчаньку, не аддай мяне. Ойчаньку, ойчаньку, не аддай мяне. Перабуду зіманьку, перабуду зіманьку, перабуду зіманьку я ў цябе. Ой, цуранька, цуранька, як цябе аддаць? Ой, цуранька, цуранька, як цябе аддаць? Прыехалі малойчыкі, ой, малойчыкі, ой, малойчыкі, хочуць цябе ўзяць. Прыехала возікаў 70, прыехала возікаў 70, папускалі конікаў, папускалі конікаў, папускалі конікаў у вішнёвы сад. Няхай, няхай конікі паходзяць, няхай, няхай конікі паходзяць, няхай маю руціцу, няхай маю руціцу, няхай маю руціцу пабродзяць. Бадай мая руціца не ўсходзіла, бадай мая руціца не ўсходзіла, маладых малойчыкаў, маладых малойчыкаў, маладых малойчыкаў не зводзіла. Ойчаньку, ойчаньку, не аддай мяне. Ойчаньку, ойчаньку, не аддай мяне. Перабуду зіманьку, перабуду зіманьку, перабуду зіманьку я ў цябе. Ужо затрымалі дыханне, падрыхтаваліся паслухаць сённяшняга залатога выканаўцу. Перад тым, як назваць яго імя, прапаную успомніць усіх сённяшніх шчасліўчыкаў. А я ж яму і пірогі спякла. Апошняя, але вельмі упэўненая Настасья Булатоўская. Малинка моя, цвіла бела, стала розовая. Вечар вечарэе, скора Ваня Зданюк, дзявятае месца. Вечарынка. Ой, скажы, кудою пойдзеш ты, дзяўчынка, пойдзеш ты, дзяўчынка. Ён, напэўна, з другой запарыўся. Восьмую прыступку захапіў Аляксей Грос. Чорныя бровы, чорныя бровы яму да любові яму чорныя бровы, чорныя бровы яму да любові яму чорныя бровы. Ой, у полі стаіць верба. Сёмы ў спісе Аляксандр Патліс. Енька, дзеўка коніка вядзе, стрэне казачэнька. Ой, дзяўчына, яка ж ты дурненька. Ірына Дарафеева крыху не дацягвае да пяцёркі і застаецца на шостым месцы. Дзяціна гарненька, а з-пад горкі вольны вецер вее, вее, аж там казак пшанічэньку сее, сее. Як пачуе скрыпкі рыбкі, як не Мікіта Бялько пяты. Перка. Касары, касарыкі вы мае. А вічачка, касматачка, хто ж цябе напасе? Эй, эй, касары, твая матачка. Была ў мяне коса. Алеся Дзяржавец апынулася на чацвёртым радку. Вырваў мілы косу, вырваў баба осу. Ён пакосіць, ён пакосіць. На трэцяй прыступцы пераможнага п'едэстала размяшчаецца Саша Захарык. А мяне кідае. А морака, моранька звінела. Другое месца за Галінай Шышковай. Дзе белява дзеўчына, дзе белява дзеўчына, дзе белява дзеўчына сядзела. Ці чакалі вы? Ці верылі вы? Ці галасавалі вы? Так і зноўку так. І таму сама шчаслівая і удзячная вам, сябры, Наталья Кудрына. Посею я лен, лен, конопельки, налетели пташки, канарейки, пусти мяне, маці, пагуляці, пташак канареек, паганяці, пташак канареек, паганяці. Не дажи дай, мамка, у платочку, не дажи дай, мамка, у вяночку, дажи дай, мамка, з белым сыром, а дажи дай, мамка, з малым сынам. А цябе пусціўшы, не даждаці, не дажи дай, мамка, у нядзелю, не дажи дай, мамка, у вяночку, а дажи дай, мамка, у панядзелак, а дажи дай, мамка, панядзелак. Не дажи дай, мамка, у платочку, не дажи дай, мамка, у вяночку, а дажи дай, мамка, з белым сыром, а дажи дай, мамка, з малым сынам. А мне застаецца нагадаць, якія месцы зоймуць у хіт-парадзе вашы любімыя выканаўцы, залежыць ад вас, сябры. Падтрымаць артыстаў можна і трэба на сайце трыбеларусь.бай. Спасылка на галасаванне ёсць у групе «Нацыянальны хіт-парад» у Кантакце. Абавязкова ўключайце Беларусь 3, глядзіце і слухайце сваё. Да сустрэчы!